Праваслаўныя манастыры ў Польшчы. Яскравыя постаці славянскіх народаў, якімі ёсць святыя Кірыл і Мяфодзій, у свой час зачаравалі нас вялікім універсалізмам, глыбокім пранікненнем у чалавечую існасць. Зачаравалі тым, што выйшлі з візантыйскай культуры і звярнуліся да славянскіх народаў, якія мелі патрэбу ў іх пасланстве. Настаўнікі славян. Таму разам з айцом Афанасіем удваёх распачалі мы будаўніцтва гэтага манастыру. Тут, на пярэмыцкай зямлі, якая сваімі хрысціянскімі каранямі традыцыйна сягае да іх вялікай справы канца першага тысячагоддзя. Рэакцыя на прыход людзей з бародамі, з даўгімі валасамі ў чорных строях была рознай. Частка жыхароў Уйкавіц, якія памятаюць даваенныя часы, сваіх грэка-каталіцкіх святароў, пачуўшы, што тут будзе манастыр, усцешылася. Калі мы служылі паракліс Багародзіцы ў траўні, паводле звычаю нашай епархіі, на канон прыходзіла больш за 40 чалавек. Дзяцей, моладзі, дарослых. Przybywało ponad 40 osób, dzieci, młodzieży i starszych. Бабулі умелі спяваць тое, што мы спявалі па-славянску. Праз тыдзень ужо усе спявалі ў тым ліку дзеці. Пачатак Уйкавіцкага манастыра належыць шукаць тут, у Салоніках на поўначы Грэцыі. Менавіта адсюль браты Кірыл і Мяфодзій вырушылі з місіяй да славянаў, якія ў той час былі паганскімі народамі і засялялі абшар велічынёй з палову Еўропы. Браты Кірыл і Мяфодзій паходзілі з заможнай сям'і начальніка правінцыі Салонікаў. Яны атрымалі грунтоўную адукацыю, паміж іншым, у Фоце, пазнейшага канстанцінопальскага патрыярха. Кірыл быў выкладчыкам у вышэйшай царскай школе ў гэтым горадзе. Мяфодзій, юрыстам, кіраваў адной з правінцый візантыйскай імперыі, у якой жылі славяне. На сёння ў Салоніках не захавалася матэрыяльных слядоў дзейнасці святых братоў. Сведчаннем таго, што святы Кірыла паходзіў з Салонікаў і яны былі ягоным родным горадам, з'яўляюцца напісаныя ім гімны, якія мы спяваем у нашых храмах. Яны прасякнутыя тугой святога па Грэцыі, зямлі, якую ён пакінуў, каб пашыраць хрысціянскую веру сярод іншых краін і народаў. Хаця мінула ўжо больш за 11 стагоддзяў са смерці Кірыла і Мяфодзія, абодва святыя маюць сваё месца ў свядомасці сучасных грэкаў. Гімны ў іх гонар спяваюцца ў часе афіцыйных дзяржаўных урачыстасцяў.
Salonikach powstała świątynia pod У Салоніках быў збудаваны храм у іх гонар. W cerkwi przechowujemy У царкве мы relikwia захоўваем мошчы które нашых trafiły do святых. nas dzięki Яны wstawieniu трапілі да нас krzyża. дзякуючы пасярэдніцтву папы Яна Паўла II, які перадаў іх светлай памяці усяленскаму канстантинопольскаму патрыярху Дмітрыю. У 1990 годзе мошчы святых Кірыла і Мефодія з'явіліся ў нашай царкве. Чаму святыя браты вырашылі пашыраць веру Христову сярод іншых народаў? Можа, яны ўзялі прыклад са святога апостала Паўла, які прамаўляў да жыхароў Салонікаў з гэтай гары. Два ягоныя пасланні да салунянаў увайшлі ў новы запавет. Współcześni nazywają Saloniki Сучаснікі называюць Салонікі горадам, які нараджае святых. Ён даў іх больш за 300. Горад заўжды заставаўся духоўнай сталіцай, як Візантыйскай імперыі, так і сучаснай Грэцыі. Таму візантыйскі кесар Міхаіл III пагадзіўся на просьбу вялікамараўскага князя Расціслава выслаць туды місіянераў, якія б валодалі славянскай мовай. Выбар паў на Кірыла і Мефодія, якія ўзялі з сабой уласны пераклад святога пісання на славянскую мову, напісаны глаголіцай, альфабетам, складзеным Кірылам. Справу, за якую яны ўзяліся, можна параўнаць з апостальскай місіяй. Мястэчка Мікульчыцы ў Чэшскай рэспубліцы на рацэ Мараве – гэта бачны след місіі Кірыла і Мефодія. Паводле некаторых гісторыкаў, у гэтым месцы Вялікай Маравіі спачыў святы Мефодій. Мікульчыцы на рацэ Мараве былі адным з найважных гарадоў Вялікай Маравіі. Больш за 11 стагоддзяў таму горад займаў 10 гектараў. Тут было 2000 жыхароў, добра ўмацаваны акропаль і гарадзішча, дзе жыла княская дружына і рамеснікі. З 1954 году археолагі адкрылі тут 12 каменных фундаментаў храмаў, а таксама фундамент замку мясцовага валадара. У Мікульчыцах быў пабудаваны найвялікшы ў 9 стагоддзі вядомы гісторыкам хрысціянскі храм на поўнач ад Альпаў. Гэта трохнававы сабор даўжынёй 37 метраў. Побач з ім стаяў замак, адзіны знойдзены свецкі будынак 9 стагоддзя на тэрыторыі гораду. Некаторыя гісторыкі сцвярджаюць, што Мікульчыцы былі цэнтрам місіі Кірыла і Мефодія ў гэтай частцы Еўропы. Кірыл і Мефодій прыцягнулі да сябе славянскі люд тым, што вучылі і спраўлялі абрады зразумелай ім мовай, славянскай. Адсюль у сярэдзіне 9 стагоддзя вырушалі місіі да іншых краінаў і народаў. Таксама на тэрыторыю сучаснай Нямецчыны, Польшчы, Украіны, Румыніі і Вугоршчыны. Ёсць гіпотэза, паводле якой у найвялікшым храме гораду знаходзілася магіла святога Мефодія. Адно з найбольш імаверных месцаў, дзе мог быць пахаваны святы Мефодій, гэта правая частка базылікі побач з іканастасам. Тут археолагі знайшлі пустую магілу. Вось гэтае месца. Легенда цвердзіць, што Мефодій быў пахаваны ў вялікім велікамараўскім храме недалёка ад алтара. А менавіта гэты храм у Мікульчыцах з'яўляецца найвялікшым вядомым храмам таго перыяду. Праблемы місіі пачаліся, калі трэба было высвеціць новых святароў. Баварскія епіскапы не захацелі гэтага рабіць, таму Кірыл і Мефодій звярнуліся з просьбай аб дапамозе да Рыму. Папа вызнаў славянскую літургію, і Мефодій атрымаў епіскапскае пасвячэнне. Кірыл памёр у адным з рымскіх манастыроў.
У 906 годзе Вялікую Маравію заваявалі мадзяры. Місія салунскіх братоў перацярпела ціск баварскіх епіскапаў. Таму з Вялікай Маравіі выправілася да балгараў, сербаў і на Русь каля 200 вучняў Кірыла і Мефодія. Дзякуючы ім, плён кірыла-мефодіўскай місіі мог дайсці да нашых дзён. Місію святых Кірыла і Мефодія ў Польшчы працягвае Уйкавіцкі манастыр, што на Прыкарпатці. У 1986 годзе яго заснавалі два манахі – Нікадзім і Афанасій. Я дзіця гэтай зямлі, ведаю яе патрэбы, гісторыю, сляды святых Кірыла і Мефодія я заўважаў з самага дзяцінства. Гэта не нейкая ідэя, прывезеная 20 ці 17 год таму на пярэмыцкую зямлю, але гэта ідэя, якая расце тут як вінаградная лаза. Можна зрубіць яе верхавіну ці парасткі, але корань надалей дае расці новым галінкам. Так і са справай святых Кірыла і Мефодія. Духоўна падбудаваў нас яго высокапраасвяшчэнства мітрапаліт Васілій, калі напісаў нам у лісце, прымаючы нас у праваслаўе: «Айцы, праваслаўная царква дае вам кірыла-мефодіўскую саху, каб вы ўзаралі раллю, якую цягам тысячы гадоў засыпалі вятры гісторыі. Вы мусіце зноў яе ўзараць і засеяць гэтую глебу, зруйнаваную, спаленую, часта засыпаную камянямі, руінамі цэркваў». Гісторыя непрыязна абайшлася з кірыла-мефодіўскай і візантыйска-рускай спадчынай у Прыкарпатці. Гістарычная праваслаўна-пярэмыцка-самборская епархія страціла сотні храмаў і манастыроў. Цяпер іх засталося толькі жменька. Мураваная царква ў пасадзе Рабатыцкай застаецца сведчаннем колішняй велічы. Гэта найстарэйшая мураваная царква, якая была манастырскай царквой. Ануфрыеў пасад, такое першапачаткова была назва гэтай мясцовасці, Гануфрыева. Яе згадвалі ўжо дакументы з 1367 году у актах даравання гурняга вяру Стэфану Вугорцу. Далей да гэтай групы належаў манастыр у вёсцы Семянова, на гары, на якой цяпер знаходзіцца Пацлаўская кальварыя, дзе быў заснаваны манастыр святога Сімеёна Стоўпніка. Таксама дзейнічалі свята-траецкі манастыр у мясцовасці Тройца, які знаходзіцца тут недалёка ў гарах, а таксама свята-мікалаеўскі ў Бірчы. Усе гэтыя манастыры былі зліквідаваны пасля 1700 году. Апошнім ударам для праваслаўнай царквы ў Прыкарпатці было высяленне ўкраінцаў і лэмкаў у савецкую краіну, а таксама ў межах акцыі «Вісла» на далучаныя польскія землі. Прыкарпатце пад прымусам пакінулі сотні тысяч людзей.
Dziś spotykamy tu nieliczne Цяпер parafie сустракаюцца праваслаўne. тут нешматлікія Вiernych праваслаўныя jednoczy прыходы, культ syna вернікаў Bożego, з'ядноўвае świętego пакланенне Marka сыну гэтай Samowa. зямлі, святому Максіму Сандовічу. Częściowy na tę ziemię Частковае вяртанне на гэтыя землі адбылося пасля кастрычніцкай адлігі ў 56 годзе. ale to były sporadyczne wypadki. Але гэта былі адзінкавыя выпадкі Ale w tych вяртання. miejscach, gdzie ludność powróciła, У тых starano się мясцовасцях, куды podsytywać вярнуліся parafie. людзі, яны пачыналі Udało клапаціцца się w аб niektórych аднаўленні прыходу. miejscowościach, chociaż często У tak некаторых było, że мясцовасцях гэта атрымалася. ludzie wnieśli podanie Хаця o часта resytuowanie, здаралася так, што як толькі parafii, людзі падавалі cerkiew заяву аб rozbierano, узнаўленні храму, albo то przejmowano царкву kościół. разбуралі, альбо яна перадавалася Rzymskokatolicki. рымакаталіцкаму Było касцёлу. i tak, że cerkiew została Здаралася, што царкву podpalona, падпальвалі, a urząd а мясцовыя ўлады znaku давалі адказ, obiektu што ў сувязі з нястачай культавага аб'екту узнаўленне прыходу немагчымае. Перекладом божественних пісань відкрили нам джерела богопізнання, з якого аж до сьогодні щедро черпаємо, звеличуємо вас, Кириле і Методію. To miejsce Ujkowice. Ujkawice гэта выключнае месца. У 21 стагоддзі цяжка знайсці людзей, для якіх Христос найважнейшы. А ў гэтым манастыры гэта сапраўды так. Гэта людзі, якія жывуць першабытным хрысціянствам, жывуць малітвай і працай. Hodujemy krowy i ptactwo domowe. Гадуем кароў і хатніх птушак, апроч таго трусоў. Nasz monaster ma za cel być samowystarczalny. Наш манастыр жадае быць самадастатковым, таму асноўныя прадукты харчавання мы стараемся атрымліваць самастойна. W każdą niedzielę i w święta Штонядзелю і ў святы po prostu zapraszamy запрашаем wszystkich, усіх którzy на przyjeżdżają трапезу na posiłki. пасля богослужэнняў. Oczywiście po nabożeństwie. I dlatego monaster potrzebuje. Таму манастыр samowystarczalny. мусіць быць самадастатковым. Dziecko obietnicy. Rodzi się upragniony, oczekiwany Izaak. My tutaj przyjeżdżaliśmy do У манастыр мы прыязджаем з дзяцінства. Прывозіла нас мама. Спачатку нас дуже раздражняла, што трэба так доўга стаяць на службах. Але потым пачалі шторазу болей разумець, што кажуць айцы. Izaak. Syn wolnej. Ja chodzę do drugiego liceum Я вучуся ў другім пярымыскім агульнаадукацыйным ліцэі. На пачатку з праваслаўных у гэтай школе быў я адзін. Цяпер я ў трэцяй клясе. Апроч мяне ёсць яшчэ некалькі людзей з манастыра. Дагэтуль мне гэта не вельмі замінала. Моя кляса ведала, што я праваслаўны, і ўспрымала гэта нармальна. Бацькі і дзеці, якія сюды прыязджаюць, утвараюць пэўную супольнасць, знаёмыя здаўна. Дзеці ідуць на заняткі рэлігіі, а мы размаўляем. Дзеці пасябравалі, цяпер кажуць, што маюць сяброў з манастыра. Tutaj jest Тут ciemne, цёмнае, chłodne światło, халоднае святло, dalej cieplejsze, потым цяплейшае i znowu chłodne. і зноў халоднае. Dzięki temu aureola Дзякуючы wokół таму świętego арэол вакол nie галавы będzie płaska. святога не будзе Mam пляскатым. wrażenie, że to trochę przypomina У мяне portret. такое ўражанне, што гэта нагадвае Ale партрэт. to przede wszystkim Магчыма, ikona. але перш за ўсё гэта ікона. На початку я не wiedziałem, o co chodzi. Гэта незвычайнае месца. Спачатку я не ведаў, чаму гэта так, цяпер ведаю, што яго абралі не людзі, а Маці Божая. Тут усё інакш расце, інакш будуецца, людзі інакш жывуць, чым у іншых вёсках ці гарадах. Ludzie inaczej żyją, nie tak jak w innych miejscach, w innych miastach albo wsiach.
tutaj wszystko wygląda inaczej. Teraz konserwuję ikony, które... Я цяпер кансервую іконы, якія былі над брамай. Я сам іх некалі намаляваў. Mam zamiary tu zostać. Маю намер застацца тут і працаваць дзеля славы Божай. Właśnie, во славу Божу. Każdy człowiek szuka prawdy. Кожны чалавек шукае праўду. Może znaleźć. Я знайшоў яе W тут. tym miejscu zostaje. Таму я тут застаюся. Tam swoją prawdą. Ja znalazłem tu. Wznosimy ten monaster dziełem własnych Мы ўздымаем гэты манастыр сваімі рукамі. Тут паўстае помнік, якім нашыя святыя айцы Кірыл і Мяфодзій задаволеныя. Праваслаўныя, якія жывуць у Польшчы, прыязджаюць у гэты манастыр і, безумоўна, бачаць у ім светач, які лучыць іх з гісторыяй. Яны ўсведамляюць, што нашая праваслаўная царква не пачалася на гэтай зямлі 20, 50 ці 100 гадоў таму, але пачалася яшчэ ў 9 стагоддзі першага тысячагоддзя хрысціянства. Таму можна паўтарыць словы святога айца Кірыла, які на смяротным ложы сказаў свайму брату: «Мы былі парай валоў у адной вупражы і на хрыстовай раллі узаралі баразну». Сцэнарый рэалізацыя Юры Каліна пры дапамозе Анны Рудзюкевіч. Здымаў Роман Васілюк. Пераклад на беларускую мову Наталля Васілевіч. Чыталі Ян Байнард і Ганна Зазулінская. Падрыхтавана Беластоцкім аддзелам польскай тэлевізіі.